Вітаю вас. В эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Прафарыентацыя і першы працоўны вопыт. На Віцебшчыне стартаваў штогадовы праект БРСМ «Выбираем студатрад». Работа под водой. Водолазы-ратаўнікі з Беларусі, России и Казахстана оттачылі навыкі ў Глыбоцкім раёне. Супрым шторм. Унікальны начны мультыжанравы фестываль праходзіць у Віцебску. Профессионалы, матулі, прыгажуні. 20 дэлегатак прадставяць Віцебшчыну на маштабным рэспубліканскім форуме «Жанчыны і будучыня вёскі». Ён адбудзецца ў сталіцы ў пачатку сакавіка. Усе рэгіёны краіны накіруюць для ўдзелу сваіх кандыдатаў. Гэта прадстаўніцы розных сфер дзейнасці, адукацыі, культуры, аховы здароўя і сельскай гаспадаркі. А яшчэ маці, жонкі і дочкі. Віцебскі раён на форуме прадставіць чалавек года Віцебшчыны, начальник бройлернага цеха птушкофабрики Людмила Бурдынская. На женщинах у нас все держится. Много работает у нас в коллективах женщин. Женщин везде больше, и как-то на них больше опора идет. Женщины и мамы, женщины и вместо папы бывает. Женский форум, это, я так думаю, очень интересно будет. Будет много незнакомых людей, можно будет о чем-то поговорить, с кем-то познакомиться, что-то интересное посмотреть, возможно, узнать что-то новое, чем-то заинтересоваться еще. Год беларускай жанчыны – гэта прызнанне і падтрымка жанчын, іх неацэннага ўнёску ў сям'ю, эканоміку і грамадскае жыццё. Свае ініцыятывы дэлегаткі абмяркуюць у Мінску на рэспубліканскім форуме «Жанчыны і будучыня вёскі». Подставы официально стали культурной столицей Беларуси 2026 года. У районном доме культуры прошло урочистое открытие республиканской акции. Удзел у ёй прынялі прадстаўнікі Міністэрства культуры, абласнога выканаўчага камітэта і кіраўніцтва Пастаўскага района. Афіцыйную частку працягнуў святочны канцэрт «Віцебскае паазер'е. Вытокі творчасці». Статус культурнай сталіцы азначае, што на працягу года паставы будуць наведваць прафесійныя танцавальныя, музычныя, харэаграфічныя калектывы, актывізуецца дзейнасць рэгіянальных устаноў культуры. Экспорт турыстычных паслуг у паўночным рэгіёне летась склаў амаль 36 мільёнаў долараў. І гэта рэкордная для вобласці лічба. Вынікі работы галіны падвялі на калегіі ўпраўлення спорту аблвыканкама. Віцебшчыне ёсць чым ганарыцца. На міжнароднай арэне нашы землякі заваявалі больш за 70 медалёў у розных відах спорту. Нягледзячы на забарону выступленняў на еўрапейскіх і сусветных турнірах. Для заняткаў фізкультуры і спортам у паўночным рэгіёне створана неабходная інфраструктура. У вобласці функцыянуюць амаль 3800 спартыўных аб'ектаў. Летась з'явіліся новыя комплексы, бассейны и футбольные пляцоўкі. Ключевой момент – это завершение реализации госпрограммы физической культуры и спорта на 2021-2025 годы. В рамках программы была запланирована реализация 9 мероприятий. Все мероприятия на территории Витебской области выполнены в полном объеме. На финансирование госпрограммы 2021-2025 было направлено более 432 миллионов белорусских рублей. Будет запланирована реконструкция, модернизация, строительство 13 спортивных объектов. Строительство многофункционального комплекса в микрорайоне Билево в городе Витебске идет своим чередом. В 2026 году объект включен в областную инвестпрограмму и выделено необходимое финансирование для продолжения строительства вышеназванного объекта. Развитие в области физической культуры именно среди населения, среди наших граждан. Витебская область в передовиках, то есть по показателям, по количеству занимающихся именно в физкультурно-спортивных клубах. То есть поэтому развитие Витебской области достаточно хорошем уровне. На выніковай калегіі ўпраўлення абмеркавалі перспектывы на бліжэйшыя гады і ўзнагародзілі лепшых прадстаўнікоў спартыўнай галіны. Студэнт Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта Максім Рапінскі заняў 3-е месца ў фінальным этапе рэспубліканскага праекта «Студэнт года 2025». Конкурс напярэдадні прайшоў у Мінску. Усяго за прэстыжны тытул змагаліся 14 удзельнікаў. Гэта пераможцы рэгіянальных этапаў. Журы ацэньвала візітоўку, аратарскае майстэрства і творчыя здольнасці. Юнакі і дзяўчаты прадэманстравалі усе грані сваіх талентаў. Прадставілі вакальныя і харэаграфічныя нумары.
нумары. Канцэпцыя фіналу – гарызонт магчымасцяў. Праз свае выступленні юнакі і дзяўчаты паказалі перспектывы для развіцця, якія ёсць у маладых людзей Беларусі. Па выніках праекта канкурсанты, якія занялі прызавыя месцы, могуць быць рэкамендаваныя БРСМ для ўключэння ў спецыяльны фонд прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы адоранай моладзі. Прафарыентацыя і магчымасць атрымаць першы працоўны вопыт. На Віцебшчыне стартаваў штогадовы праект «Выбіраем студатрад». У установах сярэдняй і вышэйшай адукацыі для будучых байцоў студатраду праходзяць майстар-класы, выставы і інтэрактывы ад лепшых студэнцкіх атрадаў рэгіёна. Адной з пляцовак стаў Віцебскі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт. Юнакі і дзяўчаты пагутарылі з камандзірамі і байцамі, даведаліся, як праходзяць працоўныя будні атрадаў падчас трэцяга працоўнага семестра. Акрамя інфармацыйнай часткі ў праграме знаёмства з вакансіямі і магчымасць запоўніць анкеты для працаўладкавання. Вместо того, чтобы летом просто лежать на кровати, ты можешь поехать с ребятами в Минск и проявить себя. Много незнакомых ребят, с которыми ты раньше не общался. Вот это все сближает. Мы работали на МАЗе, я работал в ЦСА, цех сборки автомобилей, да. Там, то есть, идет документация, ты должен сверяться, на какую машину, какая комплектация, ставить нужные детали. Стройотряды дают возможность студентам проявить свои лидерские качества, заявить о себе. Наш университет гордится нашими студотрядами, потому что много достижений, много успехов. Студатрадаўскаму руху ў нашай краіне ўжо больш за 60 гадоў. Гэта адзін з запатрабаваных напрамкаў дзейнасці Саюза моладзі. Для студэнтаў гэта не толькі магчымасць зарабіць, а і асаблівая атмасфера сяброўства, якая застаецца ў памяці на доўгія гады. Вадалазы-ратаўнікі з Беларусі, Расіі і Казахстана правялі трэніроўкі ў Глыбоцкім раёне. Навучальны семінар прайшоў на возеры Доўгае, самым глыбокім у нашай краіне. Яго яшчэ называюць беларускім Байкалам. Удзел у семінары прынялі каля 60 спецыялістаў. Адпрацавалі бяспечныя метады пошукавых і аварыйна-выратавальных работ з рознай амуніцыяй. Складанасць у тым, што ўсе навыкі трэніруюць ва ўмовах экстрэмальна нізкіх тэмператур. Выратаванне пацярпелых, падводная рэзка і зварка металлаў, пад'ём аўтамабіля са дна вадаёма, задачы розныя. Кожная з такіх сітуацый можа здарыцца ў рэальным жыцці, таму адпрацоўваць навыкі неабходна пастаянна. Сегодня здесь никто не соревнуется. Никто не бежит друг за другом, никто не хочет оказаться первее и так далее. Сегодня мы обмениваемся опытом. Станции организованы в таком формате, что любая отработка действий в каждой из майн сегодня, она применима не только для наших широт, для Беларуси, но точно так же, как и для Казахстана, и для наших коллег из Российской Федерации. Мы живем и работаем в Московской области, у нас не такие глубокие озера. Ну, максимальная глубина реальная, в которой мы ходили, это 22 метра. В водолазной практике и вообще в условиях глубина считается не только там вода, да, те же самые условия, та же самая нагрузка и тренировочные спуски паракамер. А 100 метров тренировочные спуски паракамер стабильно проходим, никаких проблем не возникает. Водолазы всегда должны поддерживать свой статус, всегда тренироваться. Подъем машины, глубоководные спуски, спуски на тяжелом водолазном снаряжении. Это все применимо, это все необходимо для водолазов. Тем более, если встречаются 3 структуры МЧС, это даже очень хорошо, потому что где-то мы увидели новые. Падчас семінара вадалазы-ратаўнікі таксама ўзгадалі тэорыю, разгледзелі пытанні аховы працы і медыцынскага забеспячэння, вывучылі сучасныя віды амуніцыі, абсталявання і тэхнікі. Асобным пунктам аказання дапамогі калегам, якія апынуліся пад лёдам. Прафесійнае майстэрства ў тым, каб без страт справіцца з любой надзвычайнай сітуацыяй. Да новых магчымасцяў. Рэспубліканскія спаборніцтвы па водных відах спорту Special Olympics сабралі ў Віцебску 10 каманд і індывідуальных плыўцоў з усёй Беларусі. Турнір арганізаваны пры падтрымцы прэзідэнцкага спартыўнага клуба. Сярод удзельнікаў выхаванцы і спецыяльных школ-інтэрнатаў і пансіянатаў для асоб з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Яны дэманструюць свае ўменні і навыкі на вадзе. Рознымі стылямі пераадольваюць дыстанцыі 25 і 50 метров. Плавание мне очень сильно нравится.
Я всегда приезжаю на эти соревнования, но наша команда приехала с хорошим составом, самые крепкие, все друг друга поддерживаем. Я проплыл 25 метров, второй раз 50 метров туда и обратно. И третья эстафета. Ходил, каждый раз тренировался вечерами после учебы. Мы приехали из города Орши, принимаем соревнования по плаванию не первый год и всегда даем хорошие результаты. У нас в тройку входят практически все дети, которых мы привозим. Они каждый год ждут, тренируемся как можем, стараемся и, естественно, приезжаем, и, естественно, масса эмоций. Особенность всех соревнований Special Olympics – это принцип дивизионирования. Это квалификационные игры, на которых мы определяем уровень спортивного мастерства наших участников для того, чтобы объединить их в группы по способностям. И в этом и есть специфика наших соревнований. Беларускі камітэт Special Olympics праводзіць маштабную работу по сацыяльнай рэабілітацыі і інтэграцыі ў грамадства дзяцей з асаблівасцямі. Асноўная задача арганізацыі – стварэнне умоў для заняткаў спортам дзяцей з інваліднасцю. У свеце авангарду супрэматычны шторм накрыў абласны цэнтр. У Віцебску праходзіць інтэрактыўны мультыжанравы фестываль, прысвечаны творчаму аб'яднанню «Уновіс» і яго заснавальніку Казіміру Малевічу. Па традыцыі галоўная падзея – арт-батл – творчы паядынак на пэндзлях, у якім змагаюцца і прафесійныя мастакі, і таленавітыя студэнты. Затым, як усяго за некалькі гадзін з'яўляюцца арыгінальныя карціны, уважліва назіраюць гледачы. Сигнал Малевича, это получается, что есть какой-то сигнал, кем-то посланный, скорее всего, что это был Малевич, и скорее всего, что это был черный квадрат. Ну, а черный квадрат сам по себе, конечно, это декларация того, что искусство было до квадрата и искусство после квадрата. Поэтому я как бы делаю вот этот проект именно по этой теме. Достаточно экспрессивная работа получилась, моментальная. Заняла, я ее сейчас еще, она немножечко в процессе. Что дает арт-баттл? Энергию. Самое главное, творческую, созидательную энергию. Новая галерея в концертном зале «Витебск» – это галерея «Лестница». Здесь висят работы из фондов арт-баттла, из фондов «Супремшторма». Вообще всего у нас более 50 работ. Удзельнікі фестывалю не толькі паназіралі за творчым працэсам стварэння сапраўдных шэдэўраў мастацтва, а і самі паспрабавалі сябе ў ролі мастакоў. Стварылі ўласныя карціны-калажы з дапамогай паперы, нажніцаў і клею. Атрымалася своеасаблівая арт-терапия. Я в целом очень люблю заниматься коллажом. И как часть своих учебных проектов, и в принципе как хобби. И здесь, мне кажется, это интересный вариант попробовать это в какой-то, может быть, необычной технике для себя, в каком-то, необычном формате. Потому что здесь вот, например, на этом мероприятии предложен формат общего коллажа из работ всех участников «Окна в супрематизм». Мы хотим переосмыслить идеи «Уновис», как они развиваются сегодня в дизайне, в искусстве. Это такая рефлексия, да? Это возможность увидеть прошлое, традиции современным взглядом. Потому что на самом деле беспредметное искусство, супрематизм, «Уновис» повлияли на дизайн в большей степени, чем что-то другое. Штогод «Супремшторм» аб'ядноўвае дзесяткі прыхільнікаў сучаснага мастацтва. Перформансы, выставы, медытацыйнае падарожжа, фаер-шоу. Сёлета ўпершыню ў рамках фестывалю праходзіць насычаная арт-падзеямі «Ноч музеяў». Развітанне з зімой і сустрэча вясны. Музей-сядзіба Здраўнёва запрашае дзяцей і дарослых на Масленіцу. Традыцыйнае музейнае свята пройдзе ў суботу, 28 лютага. У праграме тэатралізаванае прадстаўленне, кірмаш рамеснікаў, шматлікія гульнявыя пляцоўкі. Для дзяцей катанне на поні і фінскіх санях. Парадуе гасцей і задасць рытм святу шоу барабанаў. Сагрэюць не толькі карагоды і актыўныя гульні. Салодкія пачастункі, здраўнёўскі чай на травах, бліны каля самавара, падораць цяпло незалежна ад умоў надвор'я. Сапраўднай кульмінацыяй Масленіцы ў Здраўнёве стане спальванне пудзела, ключавы абрад сустрэчы вясны. Ён сімвалізуе развітанне з усім старым і непатрэбным.
Важныя і самыя цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Да сустрэчы. По информации Витебска облгидромета, у ближайшие сутки по области чакаецца пераменная воблачнасць, пераважна без ападкаў, ноччу і раніцай месцамі слабыя туманы і галалёд. На асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер паўднёва-заходні 4,9 метров за секунду. Тэмпература паветра ўначы ад -3 до +2, днём 3,8 градусаў вышэй за 0. У Віцебску чакаецца пераменная воблачнасць без істотных ападкаў, ноччу і раніцай слабыя туман і галалёд. На асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер паўднёва-заходні 4,9 метров за секунду. Тэмпература паветра ноччу ад 0 до -2, днём 4,6 градусаў са знакам плюс.